Сёння 22 красавіка, сусветны дзень зямлі. І таму мы задаемся пытаннем, як лукашысты набіваюць уласную кішэню, знішчаючы беларускую прыроду. У чым крывадушча барацьбітоў са зменамі клімату? І як нам, беларусам, грамотна скарыстацца тымі багаццямі, якія літаральна ляжаць у нас пад нагамі. Паважанае гаспадарства, добры вечар, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Так, мы шпионим. Это вот Коленька, сын нашего президента. 2020 год, 15-гадовы Коленька не дзесьці, а ў адным з самых дарагіх у тыя часы рэстаране «Лебядзіным». Апрача Лукашэнкі-малодшага тут адзначыліся і адна з фаварытак старэйшага Марыя Васілевічы, бізнэсоўца Сергей Цяцерын і шмат і іншых селебрыці тутэйшага разліву. А вось і сам Лукашенко адкрывае «Лебядзіны». Что в Миклаевиче были, про это лучше не рассказывать, даже в мужском кругу. Сказаць, што «Лебядзіны» пабудаваны на костках, не будзе памылкаю. Каб адчыніць рэстаран, тэрыторыю аднайменнага заказніку «Лебядзіны» скарацілі, прычым з парушэннямі. Ад 51 з паловаю гектара зямлі адрэзалі 8. Каб цяпер ужо экс-піярніца комплексу магла запосціць дзюбу качкі з мясам унутры і подпісам, хто там за птушак пераймаўся, га? За птушак, якія жылі ў заказніку, пераймаліся эколагі. Ужо зліквідаваная ў Беларусі арганізацыя ахова птушак бацькаўшчыны падавала скаргу ў пракуратуру на незаконную будоўлю. Парушэнняў не знайшлі. А як іх знойдзеш, калі для гэтага указам Лукашэнкі тэрмінова ўнеслі змены ў генплан? Тады будоўлю выключылі з зоны прыродных тэрыторыяў пад асабліваю аховаю. У сучаснай Беларусі, як вядома, закон працуе толькі ў адзін бок, і калі трэба, хутка змяняецца на карысць дзяржавы. Гэтак былы так званы міністр МУС Ігар Шуневіч спрабуе прыбраць да рук мядзведзяў, зуброў, рысяў і барсукоў. Іх ён патрабуе выключыць з новай рэдакцыі чырвонай кнігі. Маўляў, мядзведзі небяспечныя, а астатнія? А што астатнія? Іх і так шмат, напэўна, мяркуе Шуневіч. А самае кепскае, што да ягоных словаў цяпер мусяць прыслухоўвацца, бо ён займае пасаду так званага кіраўніка супольнасці паляўнічых і рыбаловаў. Как минимум. На ўсю тэрыторыю Беларусі налічваецца 600-700 мядзведзяў, зуброў больш за 2700. Калі на апошніх у Беларусі можна паляваць, то забіваць мядзведзяў нельга з 30-х гадоў. Але каго гэта спыняла ў пагоні за нажываю? Секчы беларускі лес болей за норму таксама нельга. Калі вельмі трэба, вядома, можна. Вялікае расследаванне рабілі нашыя калегі з праграмы «Тыдзень». Красавік 2021 года. Генеральнаму дырэктару Белдзяржлесу Андрэю Таркану тэлефануе Мікалай Сечка, кіраўнік аддзелу электроннага ўліку драўніны прадпрыемства РУП Белдзяржлес. Да, Николай Николаевич. Андрей Владимирович, просили проинформировать вас. Значит, 2 миллиона 350 тысяч кубов заготовки у нас за март. 2 миллиона 350 тысяч. Да. Твою мать, нельзя только нам. З расследавання выходзіць, што норма была 1 600 000, то бок насеклі амаль удвая больш. Куды падзелі? Вядома, прадалі. Праз такія незаконныя высяканні за апошнія 10 гадоў Беларусь згубіла амаль 10% натуральных лясоў. Дрэвы сякуць як у лясах, так і ў гарадах, асабліва калі трэба пашырыць дарожную частку. Заканадаўствам нібы прадугледжаныя так званыя кампенсацыйныя пасадкі, толькі робяцца яны, як правіла, бліжэй да гарадскога ўскрайку і зусім не ў тым памеры. Ды не ўсе саджанцы ў выніку пражываюцца. Яшчэ адна праблема – меліярацыя. Пакуль ва ўсім цывілізаваным свеце ідзе змаганне за захаванне забалочаных тэрыторыяў і абмежаванне ўплыву сельскай гаспадаркі на навакольнае асяроддзе, лукашысты радасна рапартуюць пра адваротнае – асушэнне балотаў ды пашырэнне ворных земляў. Благодаря подпрограмме развития аграрного бизнеса на 2021-2025 годы витебским мелиораторам за прошедших 2 года удалось втрое нарастить объемы производства работ на мелиорированных землях. Галоўная іронія ў тым, што ўсё роўна рэнтабельнасці ў гэтым не знойдзеш нават пад наймацнейшым у свеце мікраскопам. Але дзе ж там пераможаш закарэлае мысленне калгаснага правадыра ды ягонай хеўры? С 23 по 25 год объемы мелиоративных мероприятий утроить по отношению к показателю 2021 года. Как мне докладывает вице-премьер профильный Константин Ильич Заяц, утроили в этом году.
Прасцей кажучы, пакуль ёсць што ў краіне знішчаць, каб набіць уласную кішэню, неасалковая номенклатура не спыніцца не перад чым. І гэтую надзвычай важную для нашай краіны тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Рэдактарка зялёнага парталу Ніна Мельнікова. Добрый вечар. Добрый вечер. Сябра гомельскага аддзялення аховы птушак бацькаўшчыны Дмітрый Янкоў. Добрый вечер. І эканаміст Алексей Харкевич. Здравствуйте. І, канешне ж, моя цудоўная сувядучая Ольга Старостина. Добрый вечер. Гініна, у мяне адразу такое пытанне. Вось у нас у Беларусі ёсць Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Дык вось колькі ў гэтым міністэрстве карыстання прыроднымі рэсурсамі максімальнага і колькі аховы навакольнага асяроддзя? Ну, ведаеце, у працэнтах я вам, канешне, не адкажу на гэта пытанне, але як мы назіраем, аховы там, канешне, няшмат. І перш за ўсё няшмат, таму што міністэрства не тое, каб само вырашае, што яно будзе рабіць. Мы ўсе добра ведаем, хто вырашае і што вырашае. Вырашаюць грошы. І калі трэба, ці ёсць магчымасць гэтыя грошы тым ці іншым спосабам прынесці ў казну, а гэта азначае па сутнасці ў кішэню канкрэтнаму чалавеку, то гэта будуць рабіць, нягледзячы на ўсе знешнія абставіны, нягледзячы на тое, што ёсць пэўныя міжнародныя дамоўленасці, нягледзячы на тое, што вы павінны ахоўваць тэрыторыі Беларусі. Дмітрый, мы можам зараз вось тады казаць аб тым, што на сённяшні момант мы бачым спробы максімізаваць прыбытак з выкарыстання прыродных рэсурсаў Беларусі, не гледзячы абсалютна на ўплыў вось на тое самае навакольнае асяроддзе, на тое, што будзе адбывацца далей. Ну, на самом деле, наверное, так, потому что по моим наблюдениям, все последние 30 лет государство относилось к природным ресурсам и к охране окружающей среды достаточно меркантильно. То есть, если государству выгодно, оно это делает, если это не выгодно, оно как бы игнорирует. То бок, калі можна срубіць бабла, то срубім і дрэў. Ну, да, это, например, касается международной технической помощи. Так? Ну, если есть международные организации, есть фонды, есть Евросоюз, который может дать денег на какие-то там проекты в области охраны окружающей среды, конечно, такие деньги берутся. Вот. Другое дело, выделяются ли такие деньги из бюджета государственного? Ну, тут вопрос. А вот калі мы ўжо загаварылі пра гэтыя праекты еўразвязу, наколькі ўвогуле гэта была істотнай дапамогай в ахове навакольнага асяроддзя? Ну, вось вы ў прыватнасці в ахове птушак бацькаўшчыны, наколькі бачылі нармальнае выкарыстанне гэтых сродкаў? Ці там таксама піларама была і дзяржава імкнулася па максімуме гэтыя сродкі ў сваёй кішэні любімай захаваць? Ну, я думаю, что существенно. Объем материальной и технической помощи международной был достаточно существенный, и в настоящий момент мы можем наблюдать, что, скорее всего, вероятнее всего, последние годы этот поток этой помощи финансовой, он как бы закрылся. Вот. Мы сейчас видим какие-то проекты, которые были начаты до 2020 года, они завершаются. Вот. Будут ли такие же проекты осуществляться дальше, под большим вопросом? Ну, скорее всего, нет. Каким образом они реализовывались? Ну, большинство из них, таких проектов, которые были связаны с охраной окружающей среды, это, например, там, реструктуризация, реновация там, очистных сооружений, какие-нибудь строительство малых БЭСов, биоэлектростанций, либо там какие-то мусороперерабатывающих заводов, в той или иной степени финансировались, конечно, иностранными капиталами, иностранными инвестициями. Вот. Из бюджета такие проекты мало финансируются обычно.
Алексей, скажите, калі ласка, вось с таким падыходам, да? Вот максімізацыі сіюмінутных прыбыткаў ад выкарыстання прыродных рэсурсаў. Наколькі далёка можна ўехаць? Вось менавіта в беларускай перспектыве, да? Калі мы возьмем выключна вот нашу сітуацыю з тымі рэсурсамі, якія ёсць у нас в наяўнасці. Наколькі увогуле гэты падыход эканамічна абгрунтаваны? Ну, таму што, напрыклад, для мяне з той жа меліярацыі абсалютна незразумела, бо мы ж ужо абмяркоўвалі колькі разоў, што тая сельская гаспадарка, якая в Беларусі зараз вядзецца, ну, ад рэнтабельнасці, тым больш ад нейкіх вялікіх прыбыткаў далёка, ну, як до месяца. Начать, наверное, стоит с того, что в Беларуси есть свои природные богатства, и, к счастью, для Беларуси они возобновляемы. Это, ну, хорошая развитая гидрографическая сеть, то есть у нас реально много воды, у нас озера, у нас даже, ну, то есть мелиорация, мы что предполагаем, что это, в общем-то, осушение, да, то есть у нас избыток влаги, и это скорее плюс, а не минус, как, допустим, если мы были в Африке. У нас богатства лесные, у нас очень много лесных насаждений, и они тоже возобновляем. Так, конечно, быстро, но это позволяет нам, скажем, вырубать и потом высаживать, и через, скажем, в зависимости от того, что за лесные насаждения, через определенный период времени они самовосстанавливаются. Какой плюс в этом? Да? Плюс в том для властей, что у них есть определенный временной запас. Если мы сейчас активно будем, вот как, в общем-то, и происходит, вырубать деревья, то нам все равно, ну, скажем, на период действия действующей власти лесных запасов хватит. Примерно то же самое, скажем, с запасами, ну, если говорить о таком важном ресурсе, как нефть. У нас есть нефть на южных территориях, запасов тоже на ближайшие годы хватит. То есть, соответственно, действующая власть ведет себя, ну, скажем так, очень, вот правильное слово сказал Дмитрий, меркантильно в своих интересах. То есть она, понимая, что на ее период, в принципе, запасов хватает, она старается максимально извлечь из этого выгоду. И здесь, конечно, важно не переборщить, да, не переборщить, потому что все-таки хочется, чтобы в последующем поколении осталось в достаточном количестве. Это касается и воды в хорошем качестве, это касается и лесных насаждений и прочее, прочее, прочее. Но что я хочу сказать, что это все очень сильно связано с внешними отношениями белорусскими. Все эти ресурсы мы, в принципе, продаем на экспорт. Вот появились санкции в отношении белорусской деревообработки, и лес не будут столько вырубать, как вырубали в 2021-2020 годах. То есть получается, что от того, что мы вырубаем, от того, что мы что-то используем, в общем-то, весь мир не только проигрывает на выигрыш. Скажем, с точки зрения экономики, может быть, это звучит логично, но с точки зрения, скажем, человека, который лишается каких-то благ, это, возможно, негативно, но это таковы реалии. Ну, я тут трошечки, може бути, я з економістом у економічній справі тут не паспрачаюся, але калі казаць, што зараз санкцыі неяк паўплываюць і мы станем менш вырубаць, дык не. Мы вырубаем болей. Мы знайшлі абыходныя маршруты, як гэтую драўніну зноўку пастаўляць праз там 3-е, 4-е, 5-е краіны у Еўразвяз, і Еўразвяз прызнае, што ён атрымлівае гэтую драўніну. Мы знайшлі магчымасці абыходзіць іншыя кшталту санкцыі, якія могуць паўплываць на прадукцыю, вырабленую ў Беларусі, і яна зноўку вельмі завязаная на экалогіі, таму што калі мы зараз кажам, што хоць штосьці мы выпраўляем на экспарт, то яно заўсёды звязана з новай сістэмай падаткаабкладання ў Еўразвязе, і гэтыя падаткі толькі падвышаюцца, але пакуль здаецца так, што вось тут я пагаджуся, беларускай уладзе проста ўсё роўна на гэта, таму што гэта пытанне сённяшняга, заўтрашняга дня для іх, і здаецца, што ніхто не будзе думаць нават пра тое, у якой краіне будзе жыць Коля і ягоныя дзеці. Ну, класічны падыход. Пасля нас хоць трава не расці.
Спадарства, я б хацела да вашага досведу звярнуцца. Скажыце, калі ласка, якія такія самыя жудасныя ў вашым жыцці былі гісторыі марнатраўнага выкарыстання прыродных рэсурсаў у Беларусі альбо забруджвання навакольнага асяроддзя? Раскажыце, падзяліцеся. Я так навскидку толькі ўзгадываю такую гісторыю. У невялікім гарадку, райцэнтры, значит, кіраўніку там патрэбна была ці мэбля дубовая, ці што. І тут такая мясцовая акцыя ва ўсім райцэнтры. Былі вырублены дубы, прычым, ну, калі проста ёсць зачыстка, ну, дрэваў, якія ўжо там падгнілі, і яны, ну, небяспеку нейкую раптоўна палова лесу твараюць. Так. А тут просто по райцэнтры праехалась эта брыгада пільшчыкаў, і такие вот дубы, ну, им не было там ни по 100 годов, ну, 60-70 годов, это самое такое древо. И еще такая дрэнный момент, что у центре был как раз таки, там, я не ведаю, 200-300 годовый дуб такие. Это было упрыгажение городка этого, и все, его спилили. Ну, на месцы дуба поставили сметницу, як памятник агракультуры. Вось. І гэта, канешне, ну, мяне гэта вельмі, ну, спачуванне такое ўразіла у такім дрэнным сэнсе гэтага. Вот недавно у интернете зноў глядзеў там фотаздымкі беларускай прыроды і гэтак далей. І так здарылася, што я ўсё жыццё сваё спачатку лецішаў за лесе па Смаргоне была на вілі, якая тут не раззавецца рака. Зараз у Вілейскім раёне лецішаў у бацькоў таксама на вілі. Вось, і гэтак далей. Я бачыў здымак адзін раз зверху з этого, з дрона, на месца зліцця Нарашанкі і вілі. І там зверху просто, ну, невооруженным вокам бачна, што Нарашанка чистенькая, а віля, яна як бы жоўтая зверху. Вось, і просто што колькі разоў ужо было заўваг тым жа прадпрыемствам, у тым жа Смаргоне і гэтак далей, што зліваюцца ў вілію розныя адходы, вось, і гэтак далей. А ў нейкім годзе, ці то 12, ці то 14, вілія ўвогуле была ўнесена ў спісак рэк, у якіх забаронена купацца. Вось, і каб што можна казаць, калі гэта адна з найбуйнейшых, найгалоўнейшых рэк Беларусі. Я хотел сказать про Гомель. С детства помню, уже прошло 30 лет, наверное, больше. Химзавод, если вы все знаете, а возле химзавода есть большие горы такие. Там фосфат какой-то. Помню, еще в конце 90-х годов японцы хотели купить эти отходы, но наши почему-то отказались продавать. И теперь эти горы никому не нужны, все сыпется, и вокруг просто очень все как выглядит, как какой-то Марс или какой-то... Я выросла каля гэтых хімзаводскіх гор, і гэтае месца наша мясцовая такая знакамітасць. І ведаеце, што мяне больш за ўсё ў гэтым пытанні экалогія абурае, што вось нарадзілася ў 84 годзе, як выбухнуў, ну, амаль што так, як выбухнуў гэты Чэрнобыль. Расла з гэтым, нібыта гэта нейкая норма і ўзровень нармальнасці. Глядзела, як дзяўчаты мае аднагодкі лечацца ад анкалагічных захворванняў і імкнуцца забеременець, нараджаць дзяцей з гэтымі гарманальнымі нарушэннямі і зменамі. І гэта не толькі Гомель, гэта яшчэ і Гродна. І мне ўжо амаль 40 гадоў, і я камунікую з сваімі аднагодкамі і просто бачу, што нічога не мяняецца. Вось як жылі людзі 40 гадоў таму адным днём, так і дагэтуль працягваюць. Вось ёсць гэтыя хімзаводскія горы. І што вы думаеце? Нехта там глядзеў за нашым здароўем. Вада як цекла, так і цекла ў гэтыя рэчкі, дажджом як змывала, так і змывае. І яны дагэтуль стаяць. Людзі там, Урыцкая побач, людзі там вырошчваюць гародніну, ядуць гэта, жывёл трымаюць. І гэта ўсё нейкім цыклам адбываецца. І вось цяпер ёсць кейс Гродна-Азота. Выпусцілі недавно свежую статыстыку, нават не статыстыку, а проста назіранні па тым, у якім стане, якія адкіды у паветра і ў ваду робіць гэтае прадпрыемства. Канешне, яны вышэй за нормы.
І там, на гэтай тэрыторыі, якая знаходзіцца пад уплывам Гродна Азота, знаходзіцца, здагадайцеся, што? Дзіцячы дом. Я не уяўляю, як можна проста уладзе абараняць сваіх дзяцей, накіроўваць жыць у еўрапейскія краіны і пры гэтым проста травіць дзяцей, которые знаходзяцца без абароны і без бацькоў. Прабачце за мае эмоцыі, но это просто капец. И это отбывается уже столько годов. И для меня вообще в целом была новость, шоком узнать, что есть закон о вырубке леса. С лет с 10 до 17 я ездил на дачу, и на главных дорогах там постоянно едешь, постоянно кто-то вырубает леса, постоянно там какая-то активность происходила, и постоянно вот эти вот, как показывали видео, среди леса вот эти вот лысины леса, постоянно они только разрастались. И в целом, если говорить больше про Минск, то та же самая Серебрянка периодически нагоняет такие тучи дыма, ну не дыма, а вони с Чижовской свалки. И только остается вопросом, что туда сбрасывают, что воняет. Ну, достаточно прилично по расстоянию и достаточно сильно. Я хочу более позитивный сказать опыт. На моей памяти где-то в году так 17-м, раньше вот после вырубки леса, когда вот эти оставались пустые участки, проводились акции с участием ЧС как раз таки и других организаций, больше социальных, где как раз таки выезжались на эти места и засаживались обратно саженцы. И я участвовал в таких, и действительно хотя бы здесь идет какая-то работа. Я не знаю, как сейчас, но, по крайней мере, раньше такое было. Ну, я могу добавить немножко позитивного. То есть у нас по статистике, ну, это опять же государственная статистика, но я думаю, что плюс-минус она верна. Лесистость за эти 30 лет, она увеличилась со скольки-то там, с 30, не помню, скольки процентов, до 40-41 в настоящее время. Единственное, конечно, что возраст лесов гораздо сократился. То есть у нас вырубается спелые достаточно, ну, там, деловая древесина, засаживается молодыми саженцами, которые, в принципе, омолаживают средний возраст леса. Поэтому вот так. Но лес в любом случае это то, что страдает в первую очередь во времена экономических кризисов в Беларуси. То есть если сразу тяжело становится с деньгами, вот лес первое, на что зарится государство. Тут яшчэ такая навіна. Менскія камунальшчыкі прапануюць змяніць падыход да сартавання смецця. Маўляў, беларусы не справілись, і таму мы зараз будзем ставіць не розныя кантэйнеры для збору розных відаў смецця, а 2 кантэйнеры для агульных і для таго смецця, якое можна перапрацоўваць. Але нам вот в каментарах пішуць, ну і я сам заўважаў, што как бы логікі тут мала, паколькі можна збіраць у розныя кантэйнеры, але все роўна пасля прыязджае адна машына, і з гэтых 3 кантэйнераў з розных колераў складае ну, вось в одну машыну. І тут ці гэта сапраўды беларусы не справілись, ці гэта проста ну, вот падыход такі. Увогуле, в чым вось загвоздка ў гэтай сітуацыі? Слухайте, ну гэта беларуская эканамічны цуд, конечно, безумоўна. Таму што мы памятаем, зусім нядаўна спрабавалі ў Беларусі ўвесці тое, што мы добра ведаем, жывучы ўжо ў Еўропе, гэтыя самыя тараматы, калі ты можаш здаць бутэлькі, атрымаць гэтую залогавую кошты, і гэта нармальна, што і дзяржава атрымлівае той прадукт, які яна можа перапрацаваць, і ты атрымліваеш за гэта нейкія бонусы. У Беларусі не спрацавала. Не спрацавала, чаму? Я не ведаю. Ну, может быть, эканамісты лепш ведаюць, але гэта не працуе. Тое, што тычыцца гэтых кантэйнераў зноўку, хутчэй за ўсё падстава не таму, што беларусы не справіліся, а таму, што насамрэч, калі гнаць да кожнага кантэйнера асобную машыну, гэта кошты. Мы разумеем, што гэта бензін, гэта людзі, гэта машыны, гэта розныя прадпрыемствы, якія павінны перапрацоўваць. Так, збіралі ў адну, і ў прынцыпе, што ў адну машыну збіралі, што за
зараз будзе, у любым выпадку гэта будзе азначаць, што тыя рэчы, якія можна перапрацаваць у Беларусі, з якімі перапрацоўваюць, яны трапяць туды, куды трэба, і насамрэч гэта невялікая праблема. Хутчэй за ўсё, праблема будзе проста ў тым, што мы зноўку, здаецца, не хочам ісці у нагу з часам і ў нагу з іншымі суседзямі, таму што я не думаю, што беларусы чымсьці там ментальна адрозніваюцца ад тых жа палякаў ці літоўцаў, якія гэта робяць. І для таго, каб гэта зрабіць, спатрэбілася літаральна некалькі год. Да я сам в дзяцінстве памятаю, гэтыя бутэлькі здаваў, набываў юпі. Мы шмат чаго рабілі ўжо. Насамрэч, нашы экалагічныя гэтыя звычкі дзяцінства, яны былі вельмі экалагічныя, і шмат з іх можна павярнуць зараз у нашае жыццё. Пытанне толькі ў эканамічным складніку, у тым, што на гэта трэба не проста воля, але трэба яшчэ і грошы. Грошай зараз катастрафічна не хапае. І калі ўжо мы казалі пра тое, што лясы рубяць таму, што трэба грошы, то уж, канешне, на смецце выдаткоўваць дадатковае, яшчэ і у той сітуацыі, калі зараз ніводзін міжнародны фонд гэтай штукі не падтрымлівае ў Беларусі, гэта марнатараўства з боку дзяржавы, таму прымаюць вось такія рашэнні. Але гэта не пра беларусаў, безумоўна. Я могу дополнить. Опять же, хочется внести позитивных ноток в картину состояния окружающей среды в Беларуси. Что касается отходов, приведу немножко статистики. Опять же, это государственная статистика, потому что это единственное, на что мы сейчас можем опираться. Но я говорю, что плюс-минус, она, конечно, может быть где-то поднатянута, но в среднем, я думаю, цифры такие. В настоящий момент у нас степень переработки коммунальных отходов достигла, по-моему, 34%. Степень переработки производственных отходов около 47%. То есть это достаточно такой хороший процент. Мы находимся в лидерах среди стран СНГ по уровню переработки отходов. Мы даже опережаем некоторые страны ЕС, например, там какие-нибудь Болгарию, Румынию, Грецию, Мальту и так далее. Вот. Другое дело, и есть разработана национальная стратегия по обращению с отходами, белорусская, в которой поставлена задача довести, по-моему, до 40% степень переработки отходов к 2030 году. И, в принципе, я думаю, что они идут и справятся с этими цифрами. Другое дело, что кроме переработки отходов, остальные отходы у нас все захораниваются на полигонах. В Европе есть несколько методов. Опять же, есть способы компостирования отходов органических. Почему мы до сих пор этим не занимаемся, непонятно. То есть у нас органические отходы вместе с оставшимся мусором вывозятся на полигон, и в связи с этим и эти запахи, и выделение, опять же, парниковых газов на свалках. Почему не компостируем, вопрос. Хотя там планы есть, но они уже давно есть, но не реализованы до сих пор почему-то. И плюс еще в Европе практикуют сжигание отходов. То есть то, что не могут компостировать либо переработать, они идут на сжигание и получение энергии. У нас такого нету. Поэтому... Слава Богу, что у нас хотя бы такого нема. Бо ведаеце, што спаліць адкіды гэта, канешне, можна, але зноўку мы прыйдзем да таго, што мы будзем у паветра выделять и чем мы будем дыхать. На самом деле современные технологии предполагают полное сжигание этих отходов. Мы можем здесь в Литве наблюдать, есть Каунасский когенерационный завод по сжиганию отходов. Вполне себе современный, и не думаю, что там высокотоксичные отходы позволят выбросить в атмосферу. Благодаря сжиганию отходам, например, скандинавские страны избавляются полностью, утилизируют 100% отходов. То есть у них где-то там приблизительно по трети идет переработка, компостирование, сжигание.
сжигания. Вот. В Литве около 50% перерабатывается, и Литва вообще один из лидеров в Евросоюзе именно за счет своей системы вот, залоговой, потому что они одни из первых ввели эту систему, поставили таромат и показали просто удивительные результаты. У нас то же самое в Беларуси, почему-то этого не было сделано, хотя разговоры шли достаточно так вот, они буквально подходили уже к этому, но, видимо, сейчас не до этого. Алексей, вось тут пра эканамічны складнік якраз хочацца паразмаўляць, таму што вот зноў жа, да, тут мы ўзгадвалі слово інвестыцыі, і выглядае, што гэта вось якраз доўгатэрміновыя інвестыцыі, якія могуць абсалютна рэальна акупіцца. Ну таму што зноў жа тую ж самую шкляную бутэльку прасцей памыць, чым занова вырабіць. Ну, мне здаецца, гэта лагічна. І чаму вось гэта не ідуць, вось чаму не ідуць у гэты бок, і увогуле наколькі можна зарабіць вось на перапрацоўцы і на сартаванні адкідаў? Ну, мы уже говорили, что у нас белорусская власть, она очень меркантильная, да. И вот представьте, если то, что является отходами, можно превратить в сырье, то есть, условно говоря, деньги сделать из ниоткуда. И если бы это было просто и возможно, я уверен, что все бы тоже было реализовано. Вопрос в том, что, ну вот, допустим, пример, вот мы говорили о том, почему сортировка мусора, задуманная на бумаге, она в реальности не работает. Работает, потому что нет технологий. Вот я пример, допустим, с переработкой пластмасс скажу. Вы можете собирать сколько угодно отдельно пластмассы, но минимальное загрязнение сырья, вот минимальное какое-то загрязнение на этой пластмассе делает ее непригодной для переработки. То есть она должна быть идеально чистой, без всяких каких-то включений. Поэтому то, что вы сбрасываете, не сбрасываете в контейнер для пластмасс, это все равно потом не сможет переработаться на заводе, да. Проблема в технологиях. Хорошие именно вот такие высокотехнологичные мусороперерабатывающие заводы – это очень дорогостоящие проекты, сумма которых идет на там, от 100 миллионов, да, долларов. Поэтому здесь вопрос в том, в недостатке инвестиций. Я думаю, что не отказались бы белорусские власти, если бы доступ к таким технологиям был достаточно прост. Да, то есть делать деньги из ниоткуда. Опять же, вот то, что мы говорили, сжигание. Да, то есть это отходы можно использовать в том числе как топливо, как источник для энергии, разные способы использования. Опять же, отходы с исключением металла, это очень выгодно. Металл, особенно если исключением драгоценных металлов. Да, у нас, кстати, построили производство под Минском по переработке бытовой техники, которая содержится за исключение значит, драгоценных металлов, и он до сих пор толком не работает. Нету технологий, то есть они как бы пытались воспроизвести мировые технологии, но полностью переработка не осуществлена так, чтобы этот завод был самоокупаемый. Вот основная причина. Мне здаецца, тут яшчэ адной прычынай з'яўляецца тое, што вось гэта інвестыцыя ва ўмоўных 100 мільёнаў для пабудовы такога заводу з'яўляецца вельмі складанай схемай для дзеючай лукашысцкай улады. Ну, зноў жа, распіліць складана. То бок на нейкай пабудове дома, умоўна кажучы, распіліць вельмі проста. То бок схема адпрацаваная, гадамі ўжо все вызначана, ну, нічога прыдумваць не трэба. А тут жа складана, зноў жа, ідзі там дамоўся з кімсьці. А як гэта зрабіць? То бок гэта ўплывае. Бо, напрыклад, з тым жа самым пластыкам, вось в Польшчы, дарэчы, яны кажуць, што не патрэбна яго вычышчаць на 100%, а можаце скідаць так, і вось там нейкім чынам арганізавалі ж перапрацоўку, ну, то бок неяк гэта працуе, значыць, бо все ж такі людзі нейкім чынам да гэтага дайшлі. І вось жа якраз працягваючы гэтую тэму смецця, мы запыталіся ў нашых гледачоў, ці яны вось асобна збіраюць гэтыя адкіды. Давайте паглядзім, што яны нам адказалі. Вот, мы бачым то, што большасць людзей все ж такі збірае асобна. Гаспадарства, а што вы асабіста робіце дзеля аховы навакольнага асяроддзя? Якія ў вас ёсць звычкі? Ну, па-першае, гэта абавязкова размяжоўваць, дзе арганічнае смецце, а дзе неарганічнае. Між іншым, я б хацела дадаць да мінулай тэмы тое, што
гэта вельмі інвестыцыйна выгадна укладацца ў гэтыя складаныя заводы, таму што у Японіі, як вы ведаеце, жывуць не самыя глупыя людзі, і яны смецце не толькі перапрацоўваюць на 100%, яны яго яшчэ і набываюць. Ну то я думаю, што самае простае, што мы можам зрабіць, гэта асобна пакласці ўсё, што можна перапрацаваць. Это самое меньшее, что можно. Самая большая проблема, допустим, как в Литве, мне кажется, очень мало мусорок на улице. Я не про большие баки даже сейчас говорю, а про какие-то обычные мусорки. У каждой лавочки, у каждого подъезда очень мало мусорок. У меня есть специальная карманная пепельница. Я курящий человек, и я бычки не выбрасываю. Раньше я их в кармане носил, и было потом очень интересно стирать одежду. У меня теперь карманная пепельница есть, я туда бычки складываю от сигарет, окурки, чтобы потом выбросить в мусорку. Ну, это помимо всех депозитов, помимо того, что мусор отдельный, просто чтобы заново не перечислять. Мне падаецца, што лепшае, што мы можам зрабіць, ну не толькі такім персанальным бытавым узроўні, але і на такім грамадскім, на ўзроўні мікраграмадства гэта прапагандзіраваць. Я ўзгадала, як у Мінску я гадамі хадзіла ў мясцовую краву і адмаўлялася ад мешочка. А мне говорили, ну он же бесплатный, возьмите. Я кажу, не. І для того, каб на мяне пересталі глядзець як на дурніцу, я тлумачыла, што гэты мешок, вось такі тонкі, ён будзе бесплатны, ён будзе ляжаць 100, а можа і больш гадоў, і нічога добрага з гэтага не будзе. І ён рассыпецца ў мікрапластык, і гэты мікрапластык, ну і гэтак далей. Ну і, па-мойму, вось у нашым квартале праз паўгады перасталі запытвацца, чаму я не беру гэтыя мешочки. Я з тых людзей, которые мылі пластиковые сподачки з-пад йогурта і сметаны, і толькі пасля іх выкідвалі у Мінску. А я іх спачатку мыў і не выкідываў. Рассаду, так. І паўгады, а можа і год, моя сям'я глядзела на мяне як на дурную, але ўсё ж таки, ну вот, ўсё ж таки удалося кагосьці пераканаць. Мне падабаецца, калі мы, жанчыны, глядзім на людзей, которые хочуць увайсці ў наш блізкі бок, у наше блізкае кола з гэтай зялёнай рамкай. Ну, напрыклад, я ведаю такія кейсы, калі маладыя людзі пачыналі сартаваць смецце толькі для таго, каб спадабацца той ці іншай кабеце у сваім вось прыватным жыцці. І гэта клас. І наконт реюза, так, наконт выкарыстання рэчаў нанова я ўжо даўно рэгулярна хаджу ў секанды. Ну і так сталася, што, напрыклад, той строй, у которым я цяпер знаходжуся, ён цалкам набыты, ну, акрамя абутку, цалкам набыты ў секандзе. І я лічу, што гэта класна, што мы можам даць рэчам новае жыццё. І што яшчэ я раблю, мне вельмі падабаецца то, калі дзіцячыя рэчы можна аддаць таму, каму яны патрэбныя, і цацкі, і такім жа чынам новыя прыдбаць. І нічога страшнага ў гэтым няма, і наадварот гэта там не адзін, а некалькі яшчэ дадатковых плюсікаў у карму. Аднак ахова навакольнага асяроддзя, пра якую мы так ужо сёння шмат сказалі, часам прымае самыя дзіўныя формы і не заўжды пазітыўныя. Давайце-ка паглядзім. Што важнейшае, мастацтва ці права на здаровае экалагічна чыстае харчаванне? Экаактывісты 21 стагоддзя паліваюць супам мастацкі твор 17 стагоддзя. Славутае палатно Леонардо да Вінчы Моне Лізе пашчасціла, Люр памясціў яе пад архшкло. А гэта Лісабон, экалагічнымі рукамі актывісты размазваюць чырвоную фарбу па творы Пабло Пікасо. Навошта? Ну як жа, кліматычны крызіс жа. Прытым апранутыя і першыя, і другія, відаць, у звычайны мас-маркет. Дзе шыюць такое адзенне, не сакрэт. У краінах так званага трэцяга свету маленькімі дзіцячымі ручкамі за пару долараў на дзень. За год вырабляецца 100-150 мільярдаў адзінак адзення, а гэта, ў сваю чаргу, 10% выкідаў парніковых газаў на год, адзначаюць у амерыканскай медыйнай кампаніі Business Insider. Большая частка такога адзення – гэта поліэстэр. Яго немагчыма перарабіць паўторна, а таму такая тканіна гніе пасля ў краінах Афрыкі, пустыні Атакама ў Паўночнай Амерыцы. Эксперты ацэньваюць гэткі цяжар прыкладна на 90 мільёнаў тонаў. Гэта тое, што так званы цывілізаваны свет можа дазволіць сабе спачатку набыць, а потым выкінуць. Не дапамагае нават так званае разумнае спажыванне. У секонд-хенды на дабрачыннасць з рук у рукі перадаецца ўсяго толькі 10-30%.
Яшчэ адна спроба прадэманстраваць змаганне за чысты свет – шэраг ініцыятываў Еўрапейскага звязу. Напрыклад, на яго тэрыторыі з 2035 года плануецца цалкам забараніць продаж аўтамабіляў з рухавікамі ўнутранага спальвання. Маўляў, усе мусяць перасесці на электракары або ўвогуле адмовіцца ад уласнага транспарту. Найбольш радыкальныя захады прадугледжваюць адмову ад авіяцыйнага транспарту ці яго абмежавання. 3, 2, 1, 0. Агулам жа гаворка ідзе пра скарачэнне эмісіі СО2, паводле некаторых тэорыяў галоўнага вінаватага ў глобальным пацяпленні. Гэтак эмісію хочуць знізіць на 55% да 2030 года, а выйсці практычна ў нуль да 2050. Бо паводле афіцыйных звестак ЕЗ мінулы год стаў найцяплейшым у Еўропе за ўсю гісторыю назіранняў. Маўляў, дзейнічаць трэба як мага хутчэй. Што праўда, згодна з той жа афіцыйнай статыстыкай, Еўразвяз адказны толькі крыху больш за 7% сусветнай эмісіі СО2, што амаль роўныя эмісіі адной толькі Індыі, практычна ў 2 разы меншая за паказнік ЗША і лічы ў 5 разоў Кітаю. Якім чынам драконаўскія абмежаванні для прамысловасці і звычайных грамадзянаў Еўразвязу зменяць глобальную карціну – загадка. Аднак ёсць і стратэгічныя планы. Гэтак Брусель плануе паэтапна падвысіць цану на эмісію СО2 і такім чынам прымусіць кампаніі да пераходу на новыя экалагічныя тэхналогіі. Гэта завецца CBAM або Carbon Border Adjustment Mechanism. Гэткім чынам ЕЗ хоча прымусіць імпарцёраў плаціць за вугляродны след. Такі падыход мусіць забяспечыць роўную канкурэнцыю для еўрапейскіх і іншых вытворцаў і, вядома ж, мінімізаваць выкіды ў атмасферу. Зразумела, што не ўсім краінам такое спадабалася, бо ў ідэале такі прынцып паставіць пад якасны кантроль любую прамысловасць, прадукты якой маюць трапіць у Еўропу. Тым часам застаецца яшчэ шмат пытанняў у іншых сферах экалогіі, што вызначаюць сусветную карціну, аднак не трапляюць пад непасрэдны ўплыў Еўропы. Давайте, Енина, спочатку про вось гэтак званы экаактывізм. Таму што вот глядзіш на гэта і вот мне здаецца, што у большасці, абсалютнай большасці людзей рэакцыя будзе чыста негатыўная, што ну што за адмарозкі, якім чынам вось гэта звязаць з барацьбой за ахову навакольнага асяроддзя. Гэта называецца «Адкажы за экаактывізм». Ну, добра, я шчыра скажу, мне не падабаецца гэтая карцінка, але я разумею. Я разумею, чаму гэтыя людзі робяць менавіта гэтыя рэчы. Я разумею іх так жа, як я разумею зараз швейцарскіх бабуляў, якія падалі на сваю дзяржаву ў суд, суд па правах чалавека ў Страсбурге і выйгралі гэты суд. І тыя і другія спрабуюць прымусіць свае дзяржавы быць больш адказнымі і браць на сябе больш амбітныя мэты. Браць на сябе адказнасць за тое, што мы робім і якія выкіды кожная краіна робіць. Гэта і СО2, гэта і іншыя рэчы, але справа менавіта ў тым, што як бы мы з вамі не сартавалі смецце, як бы мы з вамі не набывалі адзенне абутак у секондах, мы насамрэч гэта кропелька ў моры, у акіяне. І як мы зараз бачылі, Еўразвяз таксама гэта кропля. Гэта не адказнасць, ну, то бок яны не могуць узяць на сябе адказнасць за выкіды ўсяго свету. Але яны, ну, прынамсі, дэкларуюць, што збіраюцца нешта рабіць дзеля таго, каб знізіць гэтыя выкіды. І гэта ўжо класна, але экалагічным актывістам падаецца, што гэта не досыць амбіцыйныя мэты, што трэба рабіць болей. І тут я, канешне, магу толькі уяўляць, наколькі болей і што можна рабіць. Гэты механізм, пра які казалі CBAM, да, СВАМ той самы, ён насамрэч можа працаваць і можа паўплываць, і ён дакладна будзе ўплываць на вытворчасць розных прадуктаў, я маю на ўвазе не толькі харчовыя, розныя прадукцыі, не толькі ў самой Еўразвязе, але і ў Беларусі, да прыкладу, тут таксама. Ён не абміне нас, але гэта таксама зноўку толькі адзін з магчымых механізмаў, і трэба прыдумляць, рабіць, выкарыстоўваць розныя варыянты таго, што можна рабіць. І тут паўстае базавае пытанне, наколькі чалавек
уплывае на гэтыя змены клімату, ну, тому што зноў жа шмат версій, ці гэта сапраўды ўсё антрапагеннае. І якраз такі, Дмітрый, пытанне да вас, вот тыя захады, якія еўразвязам прапаноўваюцца, наколькі увогуле могуць паўплываць на глобальную карціну? Вось на тое, што сапраўды вот, змены клімата ў свеце. Таму што ну, вось, з СО2 зразумела 7%. Ну, то бок гэта не паўплывае практычна ніяк. Нават калі вот заўтра проста ну, вот, гэта все адменіцца, таму што зноў жа гэтую частку прамысловасці я упэўнены, которая будзе выпілена з еўразвязу, заменіць тут же Кітай, Індыя, Бангладеш, хто заўгодна. То, что климат меняется, как бы доказано всеми учеными и признано, да, то, что на эти изменения влияет человечество, доказано тоже, но в какой степени оно влияет, до сих пор вопрос дискуссионный. Даже если сейчас мы все вдруг просто прекратим выбрасывать парниковые газы всей планетой, то инерционный эффект еще будет длиться ну, долгие годы. Поэтому я не верю, что мы достигнем целей Парижского соглашения по удержанию там, на 2-1,5 градуса роста средних температур Земли. Но я верю, что как концепция устойчивого развития, так и там, принципы зеленой экономики помогут нам сохранить более здоровую окружающую среду. И в аспекте изменения климата поможет нам подготовиться к последствиям изменения этого. То есть вот в это я верю. То, что нам нужно готовиться к последствиям изменения климата, это однозначно. И эти вот зеленая политика нам в этом поможет. Алексей, глядзіце, просто некаторыя такія захады, якія зараз прапаноўваюцца Брусэлем, для мяне, ну, таксама шмат для каго выглядаюць проста як спроба прасоўвання эканамічных інтарэсаў асобных краін і, скажем так, знішэння пэўнай канкурэнцыі. Паколькі вось я не так давно даведаўся, што, оказывается, в Германии зелёнай энергетыкай і зелёнай энергіяй лічыцца газ. И люди, ну, открыто у себе там пишут, что, ну, вот, газ это зеленая энергия, типа, все нормально. Як бы з гэтым у іх праблем няма. То бок можна забараніць там вугаль, можна выступаць супраць атамных электрастанцый, то бок грохнуць эканоміку бліжэйшых краін-суседзяў і канкурэнтаў, і пры гэтым застацца самім на кані. Ці не з'яўляюцца вось гэтыя захады, ці проста вот зноў жа, калі мы паглядзім на эканамічныя фактары, проста вот такой цынічнай рэчу, да, для досягнения абсолютно просто шкурных интересов. Скажем так, деньги не пахнут. Да. Дело в том, что вот вы показали этот график, на котором видно распределение выбросов СО2. И, в общем, если его наложить примерно на график промышленного производства по странам мира, примерно такое же соотношение и будет. Почему я говорю? Что эти товары должен все равно кто-то производить. Раньше их производили в Германии, сейчас производят в Китае. Раньше выбросы были в Германии, сейчас они переместились в Китай. Численность населения растет, и значит, этих выбросов будет становиться все равно больше. Населения земного шара. Поэтому борьба, это вот то, что мы сейчас обсуждаем, экологический этот аспект, это процесс того, чтобы урон окружающей среде он был меньше, чем он будет, если мы эту борьбу прекратим. Да? Но выбросов через 10 лет все равно будет больше, чем сегодня. Сегодня в любом случае несравнимо с тем, что было, скажем, в 20 веке. И надо исходить из этого. Лучше, чем сейчас, вот в данный момент по выбросам не будет. Будет только хуже. Потому что эти миллиарды людей, которые живут на Земле, надо кормить, надо одевать. Они хотят ездить на автомобилях, летать на самолетах, они хотят комфортной жизни, и они не хотят возврата к уровню жизни 19 века, пересаживаться на лошади и так далее. Соответственно, изобрели пластик, мы никуда не денемся. Пластик – это замена древесине, которая тоже нельзя в таких объемах вырубать. Это данность. Данность. Поэтому, конечно,
можно как угодно обсуждать, цинично это или не цинично. Да, это реалии современного мира. Реалии современного мира таковы, если уже дальше продолжать и переводить это на пример Беларуси. Реалии современного мира таковы, что страны мира постепенно переходят в разные категории. Какие-то становятся странами для жизни, где заботятся об экологии, где создают комфортные условия для проживания, где города насыщенными деревьями, тенью, где хочется жить. Да? И страны для работы, которые создают продукты, где люди живут для того, чтобы ходить на завод, создавать продукты для своей страны и для всего остального мира. И вот эти вот страны для работы, они же являются источниками загрязняющих веществ. И вот вопрос в том, что правительства стран в силу своих возможностей, они либо выстраивают политику так, что делают страну для жизни, либо они выстраивают такую политику, чтобы это была страна для работы. Вось на гэтай пазітыўнай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашим спікерам. Што хочацца сказаць? Сапраўды, застаецца спадзявацца, ну і самім, канешне ж, нягледзячы на тое, што робяць улады, рабіць усё, што залежыць персанальна ад нас, каб наша краіна была краінай для жыцця і для нашых дзяцей, і для ўнукаў, і шмат яшчэ для якіх пакаленняў беларусаў. Вы глядзелі ток-шоу «План Б», з вами быў Зміцер Міцкевіч. Змагайцеся!